Гэта для кагосьці шок, але Наполеона было 3. Ну, усе ведаюць Наполеона першага, торт, захопнік, карацей, цудоўны чалавек. А вось Наполеон III, ён пакінуў вельмі шмат рэчаў, якія вы ведаеце зараз, якія вы нават не маглі ўявіць, што паходзяць ад яго. У прыватнасці, гэта менавіта Наполеон III зрабіў Парыж вось такім. Ён проста знёс да беса ўсе сярэднявечныя будынкі і зрабіў вось гэта. Ён жа прыдумаў вось гэтыя парыжскія бульвары дзеля таго, каб яму было зручней па пратэстоўцах паліць з гарматаў. І таксама менавіта Наполеон III гэта сапраўдны прататып будзе-якога сучаснага дыктатара. Бо вы можаце спытаць, адкуль увогуле ўзяліся Наполеон II і III. І так нават нашчадкам і родзічам Наполеона было забаронена пасля ягонай паразкі павяртацца да Францыі. Але ну ведаеце, ўсё 19 стагоддзя пасля Наполеона ва Францыі было вельмі вясёлым часам. То бок яны літаральна памянялі за 19 стагоддзя 3 манархіі, 2 рэспублікі. І вось у гэтых умовах у часы другой рэспублікі з'яўляецца як чорт з табакеркі племяннік Наполеона Луі Наполеон. То бок вось гэты мужчына з імпазантнымі вусамі. Або не імпазантнымі, залежыць ад вашых прэферэнцыяў. Ён увогуле быў чалавекам такім жа разнастайным, як ягоны дзядзька, агітаваў за тое, каб вырошчваць буракі ва Францыі і сфармуляваў такую ідэю сацыял-банапартызма. І атрымаецца такі сацыялізм, але нацыянальны, калі гэта вам нешта нагадвае. Ну і вось гэты Луі Наполеон выйграў прэзідэнцкія выбары ў гэтай новай французскай другой рэспубліцы. Ну і праз кароткі час раптоўна ён улаштоўвае пераварот, робіць рэферэндум. Ён быў піянерам у тым, каб рэферэндумы праводзіць з сфальсіфікаваным за сябе вынікам. Ну і вядома, на рэферэндуме ўсе падтрымалі, каб ён абвясціў сябе імператарам Наполеоном III, чаму б не. І вось Наполеон III, ён быў піянерам сучаснай паліцэйскай дзяржавы. Фармалізаваная сакрэтная паліцыя, цэнтралізаваныя дасье на грамадзянаў, усё гэта ягоныя інавацыі. Ну яшчэ сярод іншага ён стварыў мексіканскую імперыю і, дарэчы, стварыў сучасную Італію як дзяржаву.